Вітаю, шаноўныя сябры! Спадзяюся, вы ўбачылі наша папярэдняе відэа пра гераічных беларускіх жанчынаў мінулага, якія зрабілі істотны, а месцамі вырашальны ўнёсак у тое, што сёння мы з вамі і дагэтуль імкнемся звацца свабоднымі і годнымі людзьмі. Сёння ж у нас другая частка, дзе мы працягваем распавядаць пра адметных жанчын, але ўжо сучасных, якія проста зараз тут і цяпер паказваюць і даказваюць свае справы, што ахвяры нашых бліскучых ваярак мінулага не былі марнымі. І што справа герою жыве вечна. Вы на канале Дыхай вольна, мяне завуць Марына Нікандрына. Першая асоба, о которой я хочу распавесці, Святлана Алексіевіч, беларуская пісьменніца і журналістка, лаўрэат Нобелевскай прэміі па літаратуры ў 2015 годзе. Святлана Алексіевіч вядомая сваімі літаратурна-дакументальнымі творамі, якія высвятляюць чалавечыя трагедыі і перажыванні ў перыяды вайны і сацыяльнай катастрофы. Яе найбольш вядомыя працы «У вайны жаночае аблічча», «Цынкавыя хлопчыкі» і «Чарнобыльская малітва». Святлана Алексіевіч стварыла унікальны жанр, які сама назвала гісторыяй пачуццяў, дзе галасы герою кнігі зліваюцца ў суцэльны хор, які раскрывае сутнасць гістарычных падзеяў праз асабістыя распаведы звычайных людзей. Апроч літаратурнай дзейнасці, Святлана Алексіевіч зараз актыўна выступае за правы чалавека і свабоду слова ў Беларусі. Яна крытыкуе палітычны рэжым Лукашэнкі і падтрымлівае уласным аўтарытэтам дэмакратычныя рэформы ў краіне. Святлана Алексіевіч таксама актыўна ўдзельнічае ў грамадскім жыцці, праводзяць сустрэчы і лекцыі па ўсім свеце. Надзвычай эмпатычная жанчына, неабыякавая да лёсу ўласнай краіны і людзей. Першы ў гісторыі незалежнай Беларусі нобелеўскі лаўрэат, якая заўсёды імкнулася данесці жаночы крык душы да ўсіх, хто здольны яго пачуць. Зараз жыве ў выгнанні і не можа вярнуцца на радзіму, без рызыкі быць арыштаванай. Наступная сучасная гераіня Ніна Багінская, беларуская апазіцыйная актывістка. Яна нарадзілася ў 1946 годзе ў Менску. З 1888 года Ніна Багінская актыўна ўдзельнічала ў мітынгах і акцыях пратэсту. У 1994 годзе была звольнена за падрыхтоўку справаздачы на беларускай мове. Яна неаднаразова падвергалася арыштам і затрыманням за сваё актыўнае пратэснае дзеянне. У 2020 годзе 73-гадовая тады жанчына стала аднім з сімвалаў пратэснага руху ў Беларусі, працягваючы ўвагу міжнароднай супольнасці сваёй нязменнай стойкасцю і непасхільнасцю. Яе фатаграфіі з нацыянальна-чырвона-белым сцягам таксама сталі сімвалам барацьбы за свабоду ў Беларусі. Неаднаразова затрымлівалася сілавікамі за сваю актыўнасць, але не зламалася. Зараз Ніне Багінскай 77 гадоў. І яна сучасны прыклад таго, што сапраўдную беларускую жанчыну і патрыётку проста так не зламаць. Наступныя жанчыны Святлана Ціханаўская, Вераніка Цапкала і Марыя Калеснікава, славуты трыумвірат народных лідарак. Святлана Ціханаўская была настаўніца і перакладчыца, звычайная хатняя гаспадыня, якая нечакана стала кандыдатам у прэзідэнты Беларусі на выбарах 2020 года пасля арышту свайго мужа, папулярнага блогера Сергея Тыханаўскага. Таксама кандыдаты ў прэзідэнты. Святлана Ціханаўская пасля арышту мужа вырашыла працягнуць яго барацьбу і вылучыла сваю кандыдатуру. Нягледзячы на пагрозы і пераслед, яна здолела згуртаваць вакол сабе мільёны беларусаў, якія патрабавалі сумленных выбараў і дэмакратычных рэформ. Пасля выбара Святлана Ціханаўская была вымушана з'ехаць за мяжу за пагрозу яе бяспекі, але і дагэтуль працягвае актыўна змагацца за правы свайго народа на міжнароднай арэне. Яе муж, бацька яе дзяцей, апора і падтрымка дагэтуль за кратамі. Зараз на міжнароднай арэне Святлана робіць для беларусаў і Беларусі нашмат болей, чым зрабіў Лукашенка за 30 гадоў сваёй патрыархальнай калгаснай дыктатуры. Вераніка Цапкала, жонка аднаго з кандыдатаў у прэзідэнты Валерыя Цапкала, які быў вымушаны збегчы з краіны з-за пагрозу. Вераніка актыўна падтрымлівала дэмакратычную кампанію, стала адной з выбітных асобаў апазіцыйнага руху. Зараз яна займаецца прыцягненнем міжнароднай увагі да сітуацыі ў Беларусі, выступае на форумах і канферэнцыях, патрабуючы санкцыю супраць рэжыму Лукашэнкі і падтрымкі дэмакратычных рэформ у краіне. Марыя Калеснікава – музыка і палітычны актывіст, якая стала галоўным стратэгам аб'яднанага штаба апазіцыі. У верасні 2020 года яна была выкрадзена, яе спрабавалі сілы прымусіць пакінуць краіну. Аднак яна свядома парвала свой пашпарт на мяжы, каб застацца на радзіме. У выніку Марыя была арыштаваная і асуджана на вялікі тэрмін. Зараз яна за кратамі. Прыгожая, таленавітая і мужная жанчына, якая сама натхнялася подзвігамі гераіняў мінулага
і якая цяпер сваім прыкладам натхняе нас з вамі. Наступная гераіня Александра Герасіменя, чэмпіён Еўропы і свету па плаванні, уладальніца срэбранага алімпійскага медаля, якая сваімі дасягненнямі моцна ўзвысіла спартовы прэстыж краіны ў вачах усяго свету і стала ўсенароднай любіміцай. У 2020 годзе адкрыта выступала супраць гвалту і парушэння правоў. Зараз яна знаходзіцца ў выгнанні. Улады Беларусі адабралі ў Александры дом на радзіму і завялі на яе крымінальную справу. Наступная наша гераіня Марына Золатава. Былы галоўны рэдактар найбуйнейшага беларускага незалежнага СМІ «Тутбай», галоўны беларускі партал, як яны самі сябе назвалі, і гэта сапраўды так. Заўсёды быў нейтральным і аб'ектыўным, будаваў сваю працу на прынцыпах заходніх дэмакратычных выданняў і неадступна прытрымліваўся правілаў сапраўднай прафесіянальнай журналістыкі, даючы пляцоўку і магчымасць высказацца ўсім бакам. Але ў 2020 годзе, калі ўлады Беларусі распачалі суцэльнае беззаконне, Марына Золатава не здолела застацца ў баку і проста прамаўчаць. Партал пад яе кіраўніцтвам, працягваючы прытрымлівацца прафесіянальнай этыкі, перастаў заплюшваць вочы і пачаў больш пільна і дэтальна асвятляць тое, што відавочна пераходзіла ўсе межы. Стаў звяртаць увагу на шматлікія парушэнні законаў і правоў чалавека з боку сілавікоў. Задаваць нязручныя пытанні, на якія ўлады, зразумела, не маглі шчыра адказаць. У выніку 18 траўня 2021 года адбыўся рэйд сілавікоў на галоўны офіс «Тутбай». Сайт, які больш 20 гадоў даваў мільёнам беларусаў аб'ектыўную інфармацыю, быў цалкам знішчаны. Серверы канфіскаваны, а 15 супрацоўнікаў адправіліся за краты. Рэшта каманды партала здолела перабрацца ў замежжа і працягнула працу пад новай назвай «Зеркала». Аднак капітан Марына Золатава не здолела пакінуць свой карабель. Суд прызначыў ёй 12 гадоў калоніі, дзе яна дагэтуль і знаходзіцца. Колькі б Лукашенка не маляваў з сябе сапраўднага мужыка, які, па яго ж словах, ніколі не будзе ваяваць з жанчынамі, справы кажуць самі за сябе. Калі яго ўладзе ці аўтарытэту хоць нешта пагражае, ён не спыніцца ні перад чым і ні перад кім, будзь то мужчына, жанчына, стары чалавек ці нават дзіця. Вялікі дзякуй вам за ўвагу. Спадзяюся, вы прасякнуліся маштабам і гераічнасцю жанчынаў мінулага і сучаснасці.